Маленькія пераможцы для 4гадовых магілёўчан, што займаюцца эншын-каратэ, правялі першы ў іх жыцці спаборніцтвы. Шлях да фіналаў быў даволі складаны. У саперніках за кубак навічка прадстаўнікі Гомельскай вобласці, а гэта адзін з мацнейшых рэгіёнаў у названым відзе спорту. Вялікая зала алімпійца, некалькі татамі, суддзі, балельшчыкі. Для маленькіх спартсменаў падзея выглядае і сапраўды маштабна. Да таго ж, удзельнікаў турніру сёлета стала амаль удвая больш. Эншын-каратэ набирае популярность. У нас раньше в клубе занималось 50 человек, сейчас 70. 50% из них дети, 4-летние дети. Новое направление киндер-каратэ. У эншын дазволен поўны контакт. Каб зберагчы маленькіх удзельнікаў ад траўм, прадугледжана ахоўная экіпіроўка. И гэта не только шлем. Что у тебя на ногах такое? Это же не обувь, да? А что это такое? Накладки. А зачем они нужны? Чтобы не было больно, когда слишком сильно ударит. Без боли не бывае перамог. Добра ведаюць гэтыя хлопцы. Не страшно вам заниматься таким видом спорта? Нет! Вы сильная? 8 першых месцаў і кубак навічка заваявалі магілёўчане. Добры вынік для першых у жыцці спаборніцтваў. Тым часам больш старэйшыя выступалі на першынстве в обласці. І таксама ўдала 10 медалёў, 4 з якіх залатыя. Дарэчы, дыпломамі былі адзначаны усе 200 удзельнікаў. Праз год спаборніцтвы зноў пройдуць у Магілёве. Арганізатары спадзяюцца, што іх удзельнікаў будзе яшчэ больш. Андрей Шуляк, Александр Артемьев. Навіны рэгіёна.